Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами ў тэлекавярні «Вячэрні Віцебск». Всім добрый вечар, Сержук, як заўсёды рады цябе бачыць. Вітаю, Іван. Ну вось наш эфір пачаўся з хора Гасаны, а гэта значыць і ўсе ўжо разумеюць, што мы знаходзімся напярэдадні вялікага хрысціянскага свята. Так, і калі Гасанна, значыцца, то гэта ці Вялікдзень, ці Раство. Раство ўжо прайшло, значыць, набліжаецца Вялікдзень у каталіцкай парафіі, так? І традыцыйна напярэдадні мы сустракаемся з ксёндзам біскупам, і сёння не будзе выключэннем. Праз некалькі імгненняў мы паразмаўляем з ім. Яшчэ раз добрый вечар, шановныя тэлегледачы. І, як мы ўжо з Іванам сказалі, сёння ў нас у гасцях зноў ксёндз-біскуп Олег Буткевіч. Добрый вечар. Добрый вечар. Заўжды прыемна сустракацца. І раней гэта было толькі раз на год, зараз ужо добрай традыцыяй стала сустракацца 2 разы на год, і гэта цешыць і радуе вельмі. Узаемна. Так, ксёндз-біскуп, распачаўся ўжо пасхальны трыдум, так, сёння ўжо пятніца. Давайте, можа, нагадаем, хто толькі прыйшоў яшчэ ў касцёл, не ведае, што гэта такое, што за пасхальны трыдум, ну і прасвяцім. Ну, спадзяюся, што вернікі, якія жывуць верай, жывуць з тымі падзеямі, якія адбываюцца ў касцеле, ведаюць добра, што вялікае свята, найбольшае свята ўсіх хрысціянаў, это Вялікдзень. Пасха святкуецца на працягу, сама падзея на працягу 3 дзён. Так званы пасхальны трыдум, у эпіцэнтры якога мы зараз з вами знаходзімся, бо Вялікая Пятніца, дзень, які Христос ахвяруе сваё жыццё. І гэта дзень, дарэчы, у які у касцёлах не спраўляецца эўхарыстычная ахвяра, бо гэта дзень, калі мы разважаем над мукаю Езуса Хрыста, ушаноўваем крыж нашага збаўцы, разважаючы над той вялікай падзеяй нашага збаўлення, якую здзейсніў Божы Сын на крыжы. І распачалося гэта учора падчас святой імшы вячэры нашага Господа Езуса Хрыста, калі Ён устанавіў таямніцу, вялікую таямніцу таінства свайго цела і крыві, даручаючы ў рукі апосталаў хлеб і віно, які ператварыў у сваё цела і кроў. І заўтрашні дзень будзем перажываць, чакаючы на уваскрасенне Езуса Хрыста. І гэта ўжо будзе пазней момантам, калі будзем разважаць, перажываць, узгадваць тое, што адбывалася пасля выключнай падзеі ў гісторыі, калі Христос вярнуўся да жыцця пасля смерці, пасля прыбывання на працягу 3 дзён у магіле, з якой выйшаў пераможца. Ну вось, паведамілі зноў, залішнім не будзе дакладна. А ксёндз-біскуп, але ж напярэдадні Вялікадня за тыдзень да гэтага адбываецца вербная ці пальмовая, так? Так, пальмовая розныя назвы той самай падзеі. Так, можа патлумачце, вербная ці пальмовая ўсё ж такі? Ці таму, што ў нас няма проста пальмы, таму? Ну, напэўна, бо тут пытанне хутчэй за ўсё толькі тэрміналогіі, бо пальмовая з таго, што, скажам, тое, што трымалі у руках людзі, сустракаючы, вітаючы Езуса Хрыста, які уязджаў у Єрусалім, каб там перажыць пазней гэтыя свае пасхальныя падзеі. У нашым выпадку, у нашым рэгіёне, паколькі першая галінка, якая ажывае пасля зімовага перыяду, гэта верба, як сімвал новага жыцця, як сімвал таго ж уваскрасення. Таму і назва гэтага дня, эта нядзеля, пераняла з гэтай раслінкі. Вербную нядзелю. Вось за тыя гады, што вы з'яўляецеся ксёндзам, у нашай шырыні каго-небудзь сустракалі з пальмовай веткай? Ну, ведаеце, з фінікавай, можа, пальмы крыху састрыгчы. Мы жывем сёння ў том свеце, дзе не толькі кантыненты, традыцыі, яны маюць такую тэндэнцыю ўзаемапранікацца. Таму это сёння не праблема сустрэць нават людзей і пальмамі у руцэ. Гэта хутчэй традыцыя, якую чалавек мае магчымасць праявіць
сваю павагу, шанаванне да гэтай падзеі, таму не проста трымаюцца вельмі часта тыя галінкі, да, зрэзаныя з дрэва, яны вельмі часта набіраюць выгляд, ну, мастацкага твору, так. Ось, і нават з гэтай нагоды не аднойчы нават робяць пэўныя і выставы альбо конкурсы нават іх хто прыгажэй, ось, скажем, прадставіць гэтую галінку. Гэта, вядома, што гэта толькі, ну, скажем, пабочны эфект, але сутнасць гэтай падзеі ў тым, каб ушанаваць, такім чынам далучыцца да гэтай падзеі і адчуць сябе ўдзельнікам гэтага выдарэння. Ну вось падчас імшы ксёндз Павел Кнурык, так, ён казаў, што гэтае свята не проста прыйсці вось з гэтым букецікам галінак, папырскалі вадзічкай, да, все добра, цуд адбыўся, што ўсё нашмат складаней. Ну, можа, не столькі складаней, колькі глыбей. Заахвочання, так, менавіта, каб не затрымацца на гэтых знешніх знаках. Это, на жаль, это што можа пагражаць увогуле веры, і, на жаль, часам так здараецца, што чалавек задавольваецца вось толькі нейкімі знешнімі праяўленнямі, да, такой традыцыйнасцю. Ну, вось, прыйшоў час, трэба прыйсці, нейкія знакі здзейсніць. Важна, каб за гэтымі знакамі ўбачыць рэчаіснасць, якая стаіць, якая павінна быць не проста для нас, ну, нейкім знешнім знакамі, павінна нейкім чынам адлюстроўвацца, ўплываць на нашае жыццё. Гэта вельмі важна. А вось гэтая кветачка, усё ж такі, у які момант яна набірае нейкую сілу і вось нейкую моц? Калі яна зрэзана, калі яе прынеслі ў касцёл, калі яна ўжо з'явілася дзесьці ў хаце, у які момант? Ёсць яшчэ адна рэч, бо нездарма не толькі датычыцца якраз вярбы, галінак, іншых рэчаў, які называем сакраментальнымі. Тое, што асвячаецца, набірае пэўную моц ласкі, добрадзейнасці Божай у жыцці чалавека. І тое, што асвячаецца кватэра, тая самая кватэра, якая нам нагадвае з пункту гледжання багаслов'я, тэалогіі, кватэра, дом, памяшканне, гэта вобраз таго самага касцёла, той самай царквы. Бо дома змяшчаем рэлігійныя сімвалы, крыж, так званы традыцыйны, да, у нашай традыцыі чырвоны кут, да, змяшчаліся абразы святых, тое, што нагадвала аб тым, што нават будучы дома, чалавек, ён няспынна знаходзіцца, ён прыналежыць да касцёла, і гэта павінна, ну, забавязвае чалавека, да, павінна жыццё, якое праводзіць чалавек, оно павінна адпавядаць яму статусу хрысціяніна, веруючага чалавека. Ось, а гэта знешнія знакі, яны павінны яму пра гэта нагадваць. Той самы крыжык, які маем на сабе, да, не проста упрыгожанне, так, часта сёння да гэтага могуць падыходзіць. Гэта знак маёй прыналежнасці да супольнасці. Чалавек любіць. Так, каб вакол яго былі знакі, яны, можа, камусьці больш прадаюць веры яшчэ, так? Напэўна, яны стымулююць, матывуюць чалавека. Чалавек — гэта істота, якая сама з'яўляецца знакам, патрабуе знакаў, да. Для суадносін з іншым чалавекам. Сам Христос тады, аб чым разважаем. Бог, якога не бачым, які стаўся бачным для нас, стаўся знакам, спрымаючы людскую натуру. Таксама знак. Ксёндз біскуп, здаецца, у сераду так адбылася імша хрызма. Такая, патлумачце, можа, што гэта за імша такая незвычайная? Так, ёсць пэўны момант незвычайнасці ў гэтай літургіі. Ну, серада — это такі, скажем, можа, момант тэхнічны пераносіцца дзеля практычнасці, бо гэта момант, калі на літургію збіраюцца усе святары з дыяцэзіі. Фактычна, гэта літургія Вялікага чацвярга. Это момант, калі узгадваецца якраз устанаўленне святарства, што адбылося падчас апошняй вячэры. І гэта імша, чаму называецца хрызма, літургія, падчас якой асвячаецца алей. Яшчэ адзін вельмі выразны знак, традыцыйны, вельмі традыцыйны, які мы знаходзім яшчэ ў часах старога запавету. Сімвал, праз які падкрэсліваецца багацце Божай ласкі, якая сплывае на чалавека. Ёсць адзін з псалмоў пра гэта ўзгадвае, што
як алей, які сцікае па барадзе Аарона, да, вось это момант намашчэння, якое адбывалася ў выпадку святароў, да, каралёў, прарокаў. Вось было это намашчэнне алеем, знак Божай ласкі, багацця вось этого Божага дару, які прымае на сябе чалавек. І ў наш час у хрысціянскай традыцыі гэты знак выкарыстоўваецца пры ўдзяленні таінстваў, сакраментаў. Нават большасці, пачынаючы ад сакраменту хросту, канфірмацыі, бяжмавання, сакрамент хворых. Вось якраз і асвячаецца, ёсць 3 віды гэтага алею, да? Крыжма сам непасрэдна, да, вось які ўжываецца падчас сакраменту хросту, канфірмацыі, кансакрацыі будынкаў, касцёлаў, намашчэння алтароў, алей хворых, таксама як паводле святога пісання, дзе апостол Павел кажа, што калі хварэе хтосьці сярод вас, няхай прывядзе святароў касцёла, каб намасцілі яго алею. Знак, праз які чалавек атрымлівае ўзмацненне Божай ласкай, дапамогай і на маім жыццёвым вопыце, святарскім вопыце ўжо я бачу, гэта цуд. Вядома, што гэта цуд, які, можа, не будзе столькі так распаўсюджана вядома, але гэта відавочнае дзеянне ласкі, калі чалавек атрымлівае нават аздараўленне. Вось, каб цяжка гэтаму запярэчыць, калі ты становішся гэтаму сведкай. Вось, і таму гэта, каб не баяцца гэта ўжываць таксама гэтага знаку, бо ёсць пэўны момант, калі людзі старэйшыя асабліва, да, як бы баяцца, ўжо калі ёсць намашчэнне, праходзіць святар з намашчэннем, это азначае ўжо блізкасць смерці. Не, якраз не, наадварот. Это магчымасць, якую дае Бог чалавеку, атрымаўшы перадусім, бо момант аздараўлення духоўнага, прабачэння нават грэхоў праз сакрамент адбываецца. Таму это вялікі дар, вялікая ласка, якую мы атрымалі ад Бога. Ну і трэці від алею, скажам так, катехумену, бо так як было гэта на пачатку хрысціянства, перш чым чалавек далучаўся да касцёла, атрымліваў сакрамент хросту, ён праходзіў перыяд падрыхтоўкі, так званого катехуменату. Вось, ну і каб таксама чалавек меў нейкі знешні знак прыналежнасці да гэтай дарогі, да гэтага шляху, то ён атрымліваў таксама намашчэнне гэтым алеем, які асвячаецца падчас літургіі святой імшы хрызма. І гэта ж на гэтую імшу збіраліся ўсе ксяндзы віцебскай дыяцэзіі, так? Так, як я ўжо казаў, што гэта момант, які падкрэслівае адзінства перадусім святароў з біскупам, праз гэта з паўсюдным касцёлам, дзень, які фактычна, калі так груба казаць, это прафесійнае свята святара. Але яшчэ могуць і звычайныя вернікі таксама паўдзельнічаць у гэтым. Напэўна, бо святарства не можа быць адарванае ад, скажам так, ад вернікаў, бо гэта фактычна скуль распачынаецца святарства? З прыняцця сакраменту хросту. Кожны хрысціянін, ён нясе на сабе функцыю святара. Вось, толькі кожны ў сваім выглядзе. Святарства ўжо служэбнае, так званае, якое прымаецца з прыняццем сакраменту святарства, праз пасвячэнне, праз ускладанне рук апостальскіх біскупаў на сённяшні дзень. Гэта ўжо святарства, якое мае свае спецыфічныя заданні, асвячэнне, кіраванне, навучанне. Вось тое, што перадаў Езус Хрыстус апосталам, вось менавіта падчас апошняй тайнай вячэры. Калі устанавливаў сакрамент Эўхарыстыі, казаў апосталам: бярыце і ешце, бярыце і піце, у выпадку хлеба і віна. І пазней казаў: гэта рабіце на ўспамін пра мяне. Слова, якім ён устанавіў гэта святарства. Адсюль пайшлі святары ўжо новага запавету. Святарства, чым адрозненне, скажам так, ад тых святароў, якія яшчэ былі ў старым запавеце, устаноўлены на моцы, скажем так, Божай, дзе адно з пакаленняў габрэяў было святарскім. Яно, скажем, перадавалася ўжо ад бацькі да сына, паколькі праз прыналежнасць да гэтага пакалення. У новым запавеце мы маем адзінае святарства, святарства Езуса Хрыста. І толькі праз удзел у гэтым святарстве мы сябе называем святарамі. А фактычна ёсць такі выраз нават вельмі прыгожы лацінскі ў дачыненні да святара альтар Христус. То есть тое, што здзяйсняе святар, ён здзяйсняе у імя Езуса Хрыста. То есть не сам святар свае эмоцыі здзяйсняе, напрыклад, кансакрацыю хлеба і віна. Не сам святар спавядае, не сам святар, скажем так, свае эмоцыі прабачае грэх. Гэта
здзейсняе праз яго Езус Христос. Таму, до речі, калі казаць пра споведь, то заўсёды кожны веруючы ведае, што спавядаецца і просіць прабачэння у самого Бога перадусім. Святар, ну, як тэлефонная трубка, праз якую Цікавае параўнанне. чуе, так, праз якую ён чуе і зноў ж мае знак таго, што яму я прабачаю табе гэты грэх. Так. Але гэта здзейсняецца менавіта праз моц ласкі, якую дае Бог. А вось святары, яны з'яўляюцца пасрэднікамі, але, прабачце, я сапраўды не ведаю, святары таксама праходзяць споведь, ці не, ці вы толькі вось выконваеце вось гэтую функцыю, як вы самі сказалі? Тэлефоннай трубкі. Кульмінацыйнае пытанне, да, у гэтым накірунку, гэта часта задаюць, а папа рымскі ці спавядаецца? Да, Боже, ну святар зразумела, да? Можна задаць пытанне у біскупа таксама, да, ці біскуп спавядаецца, часта пытаюцца, ці спавядаецца папа рымскі. Так, як хрысціянін. В першую чаргу святарства это ўжо пазнейшы, вышэйшы, скажем так, узровень, перадусім і галоўны, скажем так, фундамент, на чым стаім, гэта на нашым хрысціянстве, тое, што мы з'яўляемся ахрышчанымі людзьмі і адсюль маем магчымасць, да, атрымаць прабачэнне грахоў, таму што кожны застаецца чалавекам. Святар ці біскуп ці нават папа не пазбаўлены вось тых людскіх слабасцяў. Ось таму, паколькі маем магчымасць саграшыць, маем магчымасць таксама атрымаць прабачэнне, пакаявшыся ў сакраменце споведзі. І другое пытанне тады, а хто ж тады святара мае паспавядаць, альбо нават таго ж самага рымскага папу, кожны святар. Кожны святар можа. Так. Папа можа звярнуцца да вас, падысці і сказаць. Ну, у традыцыі, скажем так, ужо у касцельнай структуры ёсць пэўныя святары, якім надаецца гэтая годнасць, да, прэлат, які мае папа, прыязджаючы ў тую ці іншую краіну, можа звярнуцца менавіта ў першую чаргу да гэтага святара. У кожным выпадку, да кожнага, да, калі узнікла такая неабходнасць, то кожны святар можа здзейсніць гэты сакрамент споведзі. Вось, але ў выпадку, скажем так, іерархаў, то вось папа рымска ёсць такія, ну, для пэўнага парадку, напэўна, вось каб... Дарэчы, вы ж сустракаліся з папам не так даўно зусім. Час хутка ляціць, гэта ўжо больш месяца. Гэта ўжо ж не першая сустрэча ваша? Мая не першая, але афіцыйная у рамках візіта ад Ліміна, так званага, гэта была першая сустрэча і па працягласці яна, ну, сапраўды была першая, унікальная, скажем, в этом сэнсе, бо разам з канферэнцыяй біскупаў Беларусі мы размаўлялі з папай на аўдыенцыі на працягу 1,5 гадзіны. Так, гэта вельмі была, ну, ведаеце, падзея сапраўды уражвая, да, ну, саму вось пазней чалавек толькі ўсведамляе, што адбылося, да, якраз папа рымскі, вось, сустрэча з чалавекам, хоць, ведаеце, ну, так, знешне пачуўшы, ну, сустрэцца з папай рымскім, але вельмі просты чалавек. Вельмі сціплы чалавек, адчуваеш сябе, ну, сапраўды, не недзе на высокім прыёме, а сапраўды ў сябе дома. Звычайная размова, тым больш тое, што датычыцца папы Францішка, ён як бы ў працяг яго непасрэдных папярэднікаў, Яна Павла II, папы Бенедыкта XVI. Вось это папы, якія сапраўды, так як гэта казаў Ян Павел II, яшчэ адкрылі дзверы Хрысту. Адкрылі дзверы Ватыкана для чалавека, адкрылі дзверы, скажем, каталіцкага касцёла для свету, да, вось этой адкрытасці і этой пілігрымкі, які адбывае пантыфік, скажем так, пачынаючы, скажу, з працэсу, які пачаўся ад Яна Павла II, да. То бишь сёння няма пэўнага бар'еру, каб сустрэцца з папай. І, зрэшты, евангельскі прынцып, бо так як Христос, ён ішоў да чалавека. Няспынна знаходзіўся ў дарозе, хоць прасілі, затрымайся з намі, там, мала знаходзіўся ў адным месцы, няспынна вандраваў, няспынна ішоў да чалавека, вось, каб несці добрую навіну, каб ратаваць, каб дапамагаць, аздараўляць, лячыць, навучаць і гэтак далей. Тое, што сёння выконвае на высокім узроўні наступца святого Петра, папа Францішак. Ну, папа будзе зусім блізка ўжо ў верасні, ад Беларусі блізка, так, у Вільнюсе, у Вільні, таму, я думаю, вы таксама збіраецеся туды, так? Напэўна, ну, я думаю, што для нас это такая магчымасць вельмі блізкая, паколькі на сённяшні дзень яшчэ па розных на тое прычынах не можам яго сустрэць у нас, у нашай краіне, то
наша суседка, не толькі Літва, але і ў Латвіі таксама будзе магчымасць. Я думаю, што шмат вернікаў скарыстаецца з гэтай магчымасці, каб сустрэцца з папай на святой імшы, каб пачуць ягонае слова. А вось вам, як ксёндзу, больш цікава з ім пагаварыць пра некаторыя асабістыя рэчы, ці больш пра тое, што датычыцца вось непасрэдна вашага свайго ўнутранага, так? Свайго ўнутранага стану. Абослужэння, да. Абослужэння, так. Ну, вядома, што на ўсё, кажуць, ёсць свой час, свая магчымасць. І, конечно, спатканне з папай, з іерархам афіцыйным касцёла, перадусім, конечно, гэта размовы на тэмы служэння, да, на тэму жыцця касцёла. І таму у першую чаргу папа вельмі з вялікай цікаўнасцю слухаў пра сітуацыю у нас на Беларусі, як жыве касцёл. Вельмі цэніць, ну, перадусім, гісторыю, якую мы перажылі, той пераслед і тое, што сёння адбываецца, адраджэнне касцёла. Вось, ну, не толькі папа, увогуле касцёл на захадзе, ну, з здзіўленнем дзесьці глядзіць на тое, як, скажем так, вера адраджаецца, на тое, як людзі сёння тут, у нашай краіне, вось, увогуле на тым постсавецкім, ну, постсавецкай прасторы цэняць сабе сёння веру. І сапраўды так ёсць, перажыўшы гэты час пераследу, перажыўшы час зруйнавання веры, зруйнавання касцёла, мы сёння з вялікай павагай падыходзім да таго, што касцёл прапануе, пачынаючы ад святарскай паслугі да святыняў, якія адбудоўваюцца, якія людзі сабе вельмі цэняць тое, што яны ёсць. І гэта бачна. З якім жаданнем сёння людзі прыходзяць па меры магчымасцяў, пачынаючы ад адбудовы да утрымання гэтых святыняў. І вось людзі, якія прыязджаюць знешне з захаду, то там, дзе сёння, на жаль, перажываецца гэты пэўны крызіс, пераасэнсоўванне, это, скажем так, дабытку хрысціянства, таго дару веры, то яны дзесьці беруць на пэўны прыклад з таго, як людзі сёння у нас, на нашай зямлі перажываюць сваю веру. Вось калі ёсць папа, заканамерна, што ёсць дзеці. Я разумею, што ўсе вернікі гэта яго дзеці, але распавядзіце крыху пра дзяцей, якія ходзяць у касцёл, таму што я бачу, што ў касцёле шмат дзетак, і для дзетак праводзяцца заняткі, так, і нават кулінарныя заняткі, ну, яны ўжо ўмеюць гатаваць нейкую ежу і малююць, і нейкія мерапрыемствы адбываюцца. Вось што для дзетак робіцца ў вас у касцёле? Заданнем касцёла, так як ўжо згадалі, тое, што ўсклаў Езус Христос як заданне на сваіх апосталаў, то, між іншым, заданне навучання, выхаванне. І натуральным чынам гэта адбываецца, конечно ж, у сям'і, у хрысціянскай сям'і. Таму вось тое, чаго сёння, можа, не хапае яшчэ, адчуваецца гэты, асабліва старэйшыя людзі, сярэдняе пакаленне, ось той перыяд, калі ім быў вырваны з жыцця, калі не было магчымасці, напрыклад, прыняць, навучыцца гэтай веры ў дзяцінстве, то сёння ўжо гэтая сітуацыя выглядае інакш. І таму не толькі каталіцкая касцёл, праваслаўнай царквы таксама гэта дзейнічае, так, вось тое, што называем воскреснай школай, катэхезай, да, калі ўжо ад маленькага ўзросту, калі чалавек пачынае ўжо даходзіць да свядомасці, да, то ён пачынае спасцігаць і таксама сваю веру. Вось для гэтага служыць катэхеза, калі дзе, вядома, вучыцца праўдам веры, малітве, жыццю касцёла, вось. Але разам з тым вучыцца яшчэ адной важнай рэчы, таго, што вера, яна не можа быць адарваная ад жыцця. Таму тое, што чыніць чалавек, да, у бытавых умовах, на працы, у школе, гэта ўсё павінна быць прасякнута веру. У якім сэнсе? Што тое, што я раблю, гэта павінна рабіцца з адказнасцю. Не толькі перад сабой, не толькі перад другім чалавекам, яшчэ і перад Богом. Таму вера, з іншага боку, уплываючы на жыццё, яна дапамагае чалавеку заставацца нармальным чалавекам. Да, і таму вера не забараняе і, скажем так, перажываць нейкія, скажем так, радасці, вяселле. Усё, што робіце, як кажа нам апостол Пётр, ці есцё, ці п'еце, усё рабіце ў імя Божие, на хвалу Божию. Не толькі сум і сур'ёзнасць. Таму вось давайте разам, ксёндз біскуп, паглядзім зараз з намі афішу, каб парадавацца можна было, так, і часам і павесяліцца, а потым зноў вернемся да нашай размовы. Добре.
31 марта в Великую субботу в католических храмах Витебска пройдут праздничные пасхальные службы. В кафедральном костеле Иисуса Милосердного каждый час с 9 до 19 часов будет проводиться освящение пищи для пасхального стола, а в 21:00 пройдет святая месса пасхальной вигилии. В костеле Святой Варвары святая месса пасхальной вигилии пройдет в 22:00. Освящение пасхальной пищи будет проходить с 10 до 16 часов. В костеле Святого Антония в 10, 12, 15 и 18:00 будет проводиться освящение пищи для пасхального стола, а в 21:00 пройдет святая месса пасхальной вигилии. В костеле Святого Владислава святая месса пасхальной вигилии пройдет в 21:00, а в течение дня будет проходить освящение пасхальной пищи. 1 апреля, в светлый праздник Пасхи, в кафедральном костеле Иисуса Милосердного святые мессы пройдут в 9:30, 11:30 и 18:00. Новенна до Божией милосердности пройдет в 15:00. В костеле Святой Варвары святые мессы пройдут в 9:00, 10:30, 12:00, 15:00 и 18:00. В костеле Святого Антония святая месса пройдет в 12:00. В костеле Святого Владислава святая месса на белорусском языке пройдет в 10:00 и на польском языке в 12:00. Вось даведаліся, калі дзе будуць адбывацца месы. Мы вяртаемся да размовы. Ксёндз біскуп, вось скажыце, калі ласка, выпрабаванне для верніка, для чалавека, для верніка ўсё ж такі ў першую чаргу, напэўна, малітва і споведь. Вось штодзённая малітва, гэта ж, напэўна, выпрабаванне, таму што кожны дзень прысутнічае ў нашым жыцці і лянота, і спакуса, калі з раніцы там став, памалюся. Ай, ну там зараз пайду зубы пачышу, а потым памалюся. І потым вось так увесь дзень, так. Но наколькі гэта выпрабаванне можа за моцнае слова, малітва... Ці гэта проста як праца, якую трэба рабіць заўжды? У хрысціянстве шмат рэчаў можна зразумець праз аналогію. Ці выпрабаваннем з'яўляецца размова з блізкім і каханым чалавекам. Часам, можа быць, да, калі пасварыліся, нейкія напружаныя адносіны ўзнікаюць. Але перадусім, калі гэта вынікае з жадання, калі я разумею, што малітва для мяне так як ежа, без малітвы я адчуваю сябе ўжо няёмка, бо чагосьці мне ўжо не хапае ў жыцці. Ну, канешне, калі гэта не проста прызвычаенне, бо і такое таксама можа здарыцца, то, вядома, трэба пераадолець, так як у кожнай іншай сітуацыі, кожнай іншай працы, пераадолець свае часам дзесьці зняхвочанне. Большай, можа так, праблемай у гэтым з'яўляецца недахоп часу, як яно у нас звычайна ёсць, бо нашы заняткі, абавязкі, і нам вельмі часта не пакідаюць на гэта часу на малітву. Таму пэўны высілак для гэтага трэба зрабіць. Але сама малітва, калі чалавек гэта практыкуе, ён разумее, ён бачыць проста гэтага плады, ён разумее, што дае малітва чалавеку. І таму, калі маем гэты вопыт, гэтую практыку, чалавеку не трэба пераконваць да таго, што ён павінен гэта зрабіць. Зрэшты, вядома, гэта пэўны момант пераканання, ён павінен быць падчас выхавання, якраз таксама дзяцей, каб навучыць гэтага чалавека. Ну, навучыць у якім сэнсе? Дазволіць адчуць дзейнасць гэтай малітвы. Калі чалавек гэта, скажем, злавіў, адчуў, зразумеў, то малітва для яго становіцца чымсьці натуральным, так як дыхаць альбо есць. А споведь гэта ўсё ж такі выпрабаванне ці не? Я думаю, што першы крок гэта дайсці яшчэ ж трэба. Вось у чым справа. Я думаю, што далёка не кожны адразу так лёгка пойдзе на споведь. Таго самага кшталту, што пераадолець у сабе пэўныя рэчы, і перадусім найбольшай перашкодай з'яўляецца той галоўны, пэўна, грэх, які шмат у якіх іншых рэчах нам перашкаджае. Це наша пыха або ганарыстасць. Я зараз ось такі, і тут мушу прызнацца да нейкіх сваіх, скажем так, недахопаў альбо там моладзеві сленг кажа касякоў у дачыненні Божага закону, у дачыненні Бога. Ну, перадусім уже такое важнае пытанне, чаму павінен рабіць гэта перад святаром, бо гэта становіць такі першы бар'ер. Калі прасцей мне, скажем так, сказаць гэта перад Богом, прызнацца, і што, спадзяюся, напэўна, людзі гэта і чыняць у сэрцы, натуральна, калі ўзнікае шкадаванне за грэх, сумленне, якое нас да гэтага перадусім можа схіляе. Але чаму перад святаром? І вось тут жа ж хацеў бы зацытаваць нават гэты момант, фрагмент са Святога Пісання, скуль гэта пайшло,
і чаму мы гэта практыкуем. Пасля ўваскрасення Езус, які з'явіўся перад сваімі апосталамі, сказаў такія словы. Да? Вось я, можа, гэты фрагмент вам прачытаю з Евангелія паводле святога Яна, это 20 раздзел. Езус зноў сказаў ім, ужо воскрос, стаўшы перад сваімі апосталамі: «Спакой вам! Як паслаў мяне Отец, так і я пасылаю вас». Сказаўшы гэта, дыхнуў на знак удзялення Святого Духа і сказаў: «Прыміце Духа Святога. Каму адпусціце грахі, таму будуць адпушчаныя. На кім пакінеце, на тым застануцца». Як бы Езус сваю уладу прабачэння грахоў, скуль мае гэтую уладу, вось зноў ж гэта вынікае з той праўды, якую вызнаем, што ён з'яўляецца ўсё ж такі Богом. Да, вось мы трымаемся гэтай праўды Евангелія, і ён, будучы Богам, што гэта праўда, якую вызнае стары запавет, да, прабачаць грэх, гэта прэрагатыва створцы Бога, да, перад якім мы перадусім грашым кожным нашым праступкам. Вось ён, як Бог, дэлегуе гэтую уладу сваім апосталам. І таму, зноў ж, для чаго гэта робіцца? Для таго самага знаку. Да, я магу пакаяцца перад Богом, папрасіць прабачэнне: «Божа, прабач мне за гэты грэх», але для таго, каб мець супакой, да, да чаго вось тое, што кажа Езус апосталам: «Супакой вам». Да, мы патрабуем, шукаем гэтага супакою нашага сумлення. Я патрабую знаку. Я мушу ведаць, што Бог сапраўды мне гэта прабачыў. Ну, у кожным канкрэтным выпадку Бог не будзе нам шаптаць на вуха. Тут, я думаю, псіхалагічны момант таксама, каб напэўна, прагаварыць яшчэ трэба. Так, зразумела. Больш таго, нават апостол Павел кажа: «Вызнавайце адзін аднаму грахі». Да? Такі момант псіхалагічны. І таму споведь это ў сэнсе кансультацыю у псіхолага, між іншым. Але важны момант гэтага прабачэння, і таму святар, маючы эту ўладу ад імя, у імя Ісуса Хрыста, ён кажа мне на споведи: «Я прабачаю табе грэх». І я ўжо не магу сумнявацца. Вось гэта таксама важны момант, калі я выканаў усе умовы неабходныя для таго, каб атрымаць прабачэнне, я не магу сумнявацца ў тым, што Бог мне гэтыя грэхі прабачае. А бывае такое, што святар кажа: «Я прабачаю табе грэх, але і за гэтым што-небудзь ідзе». Напэўна, Ты павінен зрабіць. Значы, ёсць так, гэтае «але», но не датычыцца факту прабачэння. Калі святар кажа: «Я прабачаю табе грэх», это ўжо безумоўна. Ось з тым, што для паўнаты здзяйснення гэтага сакраменту, зноў ж такі натуральны момант, на чалавеку складаецца так званае эпітімія альбо пакута. Натуральны чалавечы момант, калі я зрабіў нейкую крыўду, я павінен нешта нейкім чынам гэта выправіць, паспрабаваць. Вось, вядома, калі датычыцца прабачэння грахоў, я ніколі не кампенсую гэтага граху сам. Як часам мы можам пачуць, што вось пайшоў замаліць свае грахі. Мы можам прасіць аб прабачэнні грахоў, але сам факт прабачэння, даравання гэтага граху, гэта якраз тое, што здзейснілася ў гэты дзень, сёння. Езус, паміраючы на крыжы, памірае, каб прабачыць чалавеку грэх, не толькі канкрэтнага, а ўсяго чалавецтва. Вось чаму мы шануем гэтую ахвяру, да, чаму шануем гэты крыж у сённяшні дзень, да, бо тут здзейснілася прабачэнне людскіх грахоў. Ён, будучы сам без граху, узяў гэтыя грахі на сябе, да, яшчэ ў той момант хросту свайго, да, ось як мы узгадавалі гэта падчас Божага нараджэння. Вось тады ён сімвалічна, як знак, зноў ж скажам пра знак, да, прыняў на сябе всю эту адказнасць людскога граху і здзейсніў гэтае прабачэнне, склаў ахвяру у сённяшні дзень. У час Вялікай Пятніцы. І мы можам толькі з гэтага скарыстацца. Сакрамент споведзі — гэта магчымасць, дадзеная чалавеку, каб скарыстаць гэтага прабачэння, якое нам ужо прынёс Езус Хрыстос. Ну, пры дзвюх умовах. Значы, ёсць іх 5, да? Усіх, каб адбылася гэтая споведь. Так. Але дзве з іх найважнейшыя — гэта шкадаванне за грэх. Шчырае. Шчырае. Каб не проста сказаў і ўсё, ну і... Нават калі б я пайшоў і мяне схіліла да споведзі страх перад пакараннем, Бог і гэта недасканалае шкадаванне, але Бог гэта таксама прымае. І тое, што з гэтага вынікае, і наступная умова — пастановы выправіцца. Вось важны момант. Не проста прыйшоў, пакаюся: «А, Божа, прабач», далей пайшоў рабіць тое ж самае. Не. Вядома, што тут залежыць таксама ад чалавека, але ведаючы, што я іду да Бога, тут мусіць быць тая шчырасць перад Богом. Да? І вось я павінен зрабіць усё магчымае, да, каб больш гэтых рэчаў не паўтараць.
Вядома, лягчэй гэта зрабіць у выпадку паважнага граху, да? Калі штосьці паважна зрабілася, то найчасцей мы ўжо, вядома, гэтага больш не плануем, калі ўжо я вырашыў пакаяцца перад Богам. Горш сітуацыя выглядае з нашымі дробнымі грахамі, з дрэннымі звычкамі. Да, я разумею, што так не павінна быць, я хачу з гэтага Вось так само выправіцца. дрэнныя звычкі. Мы вось з вами як размаўляем, напрыклад, там курэнне, так? Прыйшоў, і ксёндз сказаў: "Всё, не куры". А чалавек выйшаў. Ой, час зраблю ўсё магчымае. Зраблю ўсё магчымае. Вось, не проста сказаць, да, вядома, што павінен быць Але і зрабіць. нейкі акт, да, нейкі крок у гэтым кірунку павінен быць зроблены. Вось, але гэта не азначае, што калі зноў прыходжу да споведзі, то наступны раз точно я ўжо каюся ў гэтым, больш табе не прабачу. Нема такога. Вось, бо я шкадую за гэта, ведаю, я усведамляю, чаму грэх з'яўляецца злом, бо гэта шкодзіць заўсёды чалавеку. Можа, не адразу, не аўтаматычна, але калі я парушаю запаведь, Божы закон, да, натуральны закон дадзены створцай, то гэта заўсёды ў нейкім чыне раней ці пазней гэта адбываецца са шкодай для чалавека. Ну вось мы пачыналі пра споведь з таго варыянта, што чалавек, асабліва малады, ідзе ганарыстасць вось гэтая, так, пыха, якая не дазваляе, што як гэта я пайду, але ёсць жа яшчэ адваротны бок, які чалавек баіцца распавесці тое, што ў яго на душы. Ну вось таксама Як з гэтым змагацца? Наступстваў, скажем, таго граху першароднага, той страх, які прыходзіць крыху запаздала, да? Бо чалавек не баіцца зграшыць. Ну, зрэшты, часам грэх выглядае або преподносіцца ў чымсьці прыемным, в нейкім прыемным выглядзе. Вось, і страх тады, як да гэтага прызнацца. Трэба заўсёды памятаць, што гэты грэх і так ужо ведае Бог. То есть нельга схаваць нейкага нашага ўчынку. І адзінае, да, гэта ў пэўным сэнсе ўжо пэўная пакута, да, каб перакрочыць эту сваю ганарыстасць, кажам, да, сваю пыху. І сам факт таго, што я ўжо маю намер прызнацца, пакаяцца ў гэтым, ён ужо як бы нівелюе цяжар гэтага граху. Покора, смирение, да, прыклад, чаго нам паказаў сам Jesús Христос. Вось, і прызнацца да гэтага граху мы фактычна яго прызнаем перад Богом. Так як кажа Jesús, да, каму прабачыце грахі. І таму тут, ну, не павінна быць гэтага страху. Ну, страх у чым? Можа, які механізм тут дзейнічае? Кожнаму з нас здаецца, што нашыя грахі яны самыя вялікія. Ніхто так не загражыў, як я. Да? І вось часам становіцца таксама перашкодай у тым, што чалавек думае, Бог ніколі мне гэтага не прабачыць. І гэта памылка часам можа быць спакусай ад злога духа. Нема такога граху, няма і не існуе, якога Бог не мог прабачыць чалавеку. Нават тыя, якія ў запаветах. Ну, перадусім, што такое грэх? Гэта свядомае і добравольнае парушэнне адной з 10 запаведзяў. Аб чым нам заўсёды сумленне паказвае. Нават калі не ведаю запаведзі, да, то кожны мой учынак, кожны мой грэх, ён заўсёды будзе парушэннем гэтай запаведзі, і сумленне мне будзе гэта падказваць. Не буду ведаць чаму, штосьці мяне непакоіць, да, а сумленне ведае, што ты парушыў Божы закон. Вось, і калі я шкадую, так як мы ўжо казалі, да, і хачу больш гэтага не рабіць, Бог заўсёды мне гэты грэх прабачае. А вось адкажыце, калі ласка, вы, калі знаходзіцеся на споведзі, усё ж такі, канешне, вы святар, але ўсё ж такі вы таксама і чалавек. Вось калі праз вас гэта ўсё праходзіць, вы перажываеце ўсе гэтыя гісторыі, вось гэтыя скаргі, з якімі прыходзяць? Так, увогуле, ці памятаюць святары тое, што ім кажуць? З большасці не. Напэўна, гэта было б немагчыма, каб ўсё тое, што чалавек пачуў на споведзі, тому што з такой вялікай колькасцю людзей, ну, псіхічна, напэўна, гэта было б немагчыма вытрымаць, і таму нават кажам пра такі пэўны Божы дар, Божую ласку, забываць гэтыя грахі. Вось. З другога боку, так я кажу, што найчасцей для самога чалавека гэты грэх здаецца унікальны, выключны. Святар, які практыкуе споведь, добра ведае, што гэта з гэтай галіны, гэта з гэтай галіны, гэта з гэтай галіны. І таму яны як бы... Я думаю, што ёсць кожны чалавек, это, скажем так, унікальнае жыццё, сітуацыі. Няма двух, скажем так, аднолькавых момантаў, хоць прынцыпы могуць быць толькі схаваныя. І таму зразумела, што перажываеш, нельга гэта пазбегнуць.
Залежыць таксама, ну, святары таксама як людзі, хтосьці больш уражлівы, да, хтосьці менш, вось, але гэта дзесьці праз чалавека таксама праходзіць. Розныя сітуацыі, таму часам, вось, скажем, это ўплывае таксама на дзесьці на твоё ўспрыманне, на твой стан. Вось. Але кажу, што з боку святара ёсць крыху іншы падыход да гэтага, бо, ну, так як у кожнай прафесійнай дзейнасці. Для мяне здаецца, што штосьці такое немагчымае, дзіўнае, таямнічае. Вось чалавек, які, скажем так, гэта практыкуе, ён крыху мае іншы да гэтага падыход. А можна казаць тады пра тое, што споведь гэта выпрабаванне для святара, ці не? У нейкай ступені, напэўна. У нейкай ступені. Это залежыць таксама ад моманту, бо розныя могуць быць сітуацыі. Это не толькі датычыцца, скажем, ужо здзейсненага граху. Чалавек прыходзіць, каб высветліць нейкі момант у сваім жыцці. Розныя. Найбольш складана для мяне асабіста тое, што датычыцца практыкі споведзі ў каталіцкім касцеле. Так як вось мы і пачулі зноў ж заслоўе Ісуса Хрыста, каму прабачыце грэх, будзе прабачаны, на якім затрымаеце. Найбольш складаная сітуацыя, калі чалавек знаходзіцца ў сітуацыі, да, прыходзіць, шкадуе за грэх, не можаш яму прабачыць на гэты момант граху. Ёсць такія сітуацыі. Ёсць такія сітуацыі. Чаму? Бо, ну, заходняе хрысціянства, да, яно больш абапіраецца на логіку. Да, і вось мы у дачыненні да споведзі таксама паступаем лагічна, можа, дзесьці гэтая логіка можа перашкаджае, не ведаю, гэта як бы у Бог крыху інакш, можа глядзець на тое, што мы здзяйсняем у гэтым свеце. Калі я не магу паабяцаць, альбо знаходжуся ў сітуацыі грахоўнай, да, найчасцей найбольш, скажем так, распаўсюджаны момант з нашых нерэгулярных так званых сужанстваў, калі людзі жывуць у сям'і, але не абвенчаныя, то бишь не з'яўляюцца сям'ёй, сужанствам перад Богам. Гэта дараваць нельга. Я не магу паабяцаць у гэтым выпадку, што я не буду больш грашыць. Справа датычыцца 6-й запаведзі, да, не чужалож. Да, гэта не моя жонка перад Богом. Вось, і ў гэтым выпадку не азначае, што чалавек не можа маліцца, не можа прыходзіць да касцёлу, але, ну, і гэта якраз вось тая, скажем так, перашкода, над якой сёння разважае касцёл. То есть сінод, які адбываўся не так даўно таксама ў Рыме на гэту тэму, да, што рабіць з несакраментальнымі сужанствамі, да, як праводзіць душпастарства адносна іх. Ну і як бы гэта стаецца камнем спаткнення, не? Калі чалавек не жыве у сакраментальным сужанстве, не можа пераадолець гэтага моманту, не можа паабяцаць, што ён не будзе далей грашыць. Не можа ў гэтым выпадку атрымаць прабачэнне грахоў. Іншы, значыць, сітуацыя, якая адкрывае тую магчымасць, да, у якім выпадку заўсёды прабачаецца грэх, это небяспека для жыцця. Мяне чакае складаная аперацыя. У выпадку чалавек трапляе ў аварыю, да, калі я стаю ўжо, скажем так, на парозе жыцця, я каюся, ёсць святар у гэтым моманце, прабачаюцца ўсе грахі. Пры умове застаецца тая умова шкадавання, я хачу гэтага прабачэння, я прашу аб гэтым прабачэнні, кожны грэх прабачаецца чалавеку. Але вось зараз вы кажаце пра вось гэтае сужэнства, так, пра вянчанне, што ідуць размовы нейкі кампраміс зрабіць, ці як заахвоціць. Наколькі я ведаю, для таго, каб маладыя павянчаліся, там вельмі складаная падрыхтоўка да гэтага ідзе. Не проста так, што прыйшоў і сказаў: павянчайце-ка нас. Там шмат жа і размоў трэба са святаром прайсці, так? Зноў ж момант Потым раптам святар скажа: а не падыходзіць. Параўнанне. Ведаеце, і можа уратуе такім чынам людзей. Часам ёсць сітуацыя, калі ў часе падрыхтоўкі маладыя пачынаюць разумець, што гэта не маё. Альбо это не той чалавек, з якім я магу звязаць жыццё. Это добра, калі і між іншым гэтая падрыхтоўка яна павінна і такую ролю споўніць, каб чалавек убачыў, у чым небяспека, скажем так, перыяду закаханасці, што мы не бачым недахопаў. Кажу, што вось тыя ружовыя акуляры, яны злетаюць пасля шлюбу, правда? І калі я бачу чалавека вось побач з сабой 24 гадзіны у суткі і бачу, што ён не такі ўжо і анёл з крыламі, да, што яго ёсць недахопы, калі вось перыяд падрыхтоўкі, знаёмства, ён павінен дапамагчы зразумець адну рэч. Вядома, ідэальных людзей няма.
не можам знайсці таго, хто от не меў бы ніякіх недахопаў, просто не існуе такіх людзей, але я павінен зразумець, ці я змагу жыць з гэтымі з недахопамі гэтага чалавека, ці змагу прыняць такі, які ён ёсць, вось, ці не. Калі не, то лепш не псаваць жыцця ні сабе, ні гэтаму чалавеку. Вось, і таму час падрыхтоўкі, ну, раблю такое параўнанне заўсёды, каб стаць святаром, чалавек 5 год рыхтуецца, каб узяць на сябе адказнасць не за свайго блізкага чалавека, за іншых, вядома, людзей, а тут ствараецца сям'я. Да, як кажам, падставовая ячэйка, да, кажуць, грамадства, да, тое, на чым будуецца пазней усё астатняе жыццё. І людзі гэта робяць вось так вось. Прыйшлі, захацелася, закахаліся і звязаліся. Ну і які вынік з гэтага мы ще не бачым, да, што, на жаль, статыстыка вельмі сумная, так. Жахлівая, я б сказаў, жахлівая. Вось самі людзі пасля гэтага, скажем так, пакалечаныя, новае жыццё, якое распачынаецца, дзеці, да, і таму сёння пры жывых бацьках, чаму вось касцёл і спрабуе не толькі касцёл, то ў грамадстве, да, школа пераймае сёння, гэтыя абавязкі, міліцыя, да, што рабіць з выхаваннем дзяцей. Гэтым павінна займацца сям'я. І таму чалавек, які адважваецца, адчувае гэтае пакліканне, зноў ж мы кажам пра пакліканне да сямейнага жыцця, ну ён павінен быць падрыхтаваны да гэтага. Але не позна будзе, калі ўжо, напрыклад, пара жыве колькі там 10, напрыклад, 20 год, і потым прыйсці ў касцёл і сядзець побач з маладымі, які толькі збіраюцца яшчэ абрацца вось шлюбам. Зразумець штосьці паправіць у сваім жыцці. Найчасцей 10 год это не толькі людзі, скажам, пазнаюць, узнікаюць пэўныя нейкія таксама спазнаванні другога чалавека, узнікаюць пэўныя цяжкасці, канфлікты. Ніколі не будзе позна іх вырашыць. Нават, можа, больш, чалавек ужо больш зрэла падыходзіць, стала падыходзіць да свайго жыцця, ён ужо ведае, што ён павінен паправіць, да, з канкрэтнымі пытаннямі прыходзіць да святара, таму гэта ніколі не перашкаджае. І гэтыя спатканні яны адбываюцца. Ёсць асобна, скажам так, для тых, хто рыхтуецца яшчэ да шлюбу, ёсць свая, скажам так, праграма, ёсць для спатканні для тых, хто ўжо жыве ў сужнасці. Ось, і тут гэта асобны від душпастарства нават сямей з рознага пункту гледжання, ось яно вельмі актыўна у нас праводзіцца ў каталіцкім касцеле. Добра, у нас все пра выпрабаванне неяк сёння атрымалася размова. Такі час, так. А ксёндз біскуп, ну і яшчэ адно такое выпрабаванне, ці не выпрабаванне, пост. Для вас непасрэдна пост гэта ўжо звычайная з'ява? Ці зноў кожны пост гэта ўсё ж такі выпрабаванне нейкае? Ну, вось... І нагадаем, што чацвер, ну, які ўчора быў, да, пятніца, субота, гэта апошняя такая магчымасць зрабіць хоць невялічкі пост перад Вялікаднём. Каталіцкі, зноў ж, каталіцкі касцёл, ён у гэтай галіне вельмі дэмакратычны, да. Тут больш, скажем так, строгія станоўчыя прадпісанні, напрыклад, у праваслаўнай царквы існуюць. Вось, хоць тое, што датычыцца паста, якраз у гэта перыяду Вялікага паста, то папельцовая серада, дзень, з якога распачынаецца Вялікі пост, і Вялікая пятніца. Сённяшні дзень гэта дзень сціслага так званага посту. Строгага, сціслага, калі чалавек абмяжоўваецца не толькі да якасці ежы, але яшчэ да колькасці раз на дзень. Скажем так, можна з'есці дасыта. Вось, ну, асабіста для мяне, ну, я так быў даў ласку адкрыць каштоўнасць гэтай практыкі, якая ўплывае перадусім, ну, так як кажам, да, што гэта момант ачышчэння сэрца, душы, ачышчэння сваіх поглядаў, падыходу да жыцця. Вось, уже не кажучы пра тое, што, скажем так, у сферы фізіялогіі адбываецца, это ўжо як бы пабочны ўжо эфект, не? І таму пост гэта сапраўды вельмі у выпадку чалавека недасканалага, ну, не скажу панацея, это вельмі рэч, якая ратуе ў шматлікіх сітуацыях. Дазваляе чалавеку, ну, можа такое слово, інтэграцыя, да? Бо чалавек это не толькі асобна душа, это не толькі асобна цела. Пост дазваляе навесці парадак так, як у духоўнай сферы, так у фізічнай. Давесці да гармоніі ўсё. Да гармоніі. Вось гэта вельмі добрае акрэсленне, так, дапамагае. Вядома, што гэта залежыць таксама, наколькі чалавек як бы радыкальна, шчыра да гэтага падыходзіць, але ў любым выпадку
кожная такая практика, некая дробныя рэчы. І пра гэта кажам, што можа не абавязкова набіраць на сябе адразу нейкіх там вялікіх пакутаў, да, адмаўляцца адразу ад многіх рэчаў, бо найчасцей чалавек не вытрымлівае. Тут важная регулярность. Это будет дробная рэч. Да? Ты пресловутые, нават, например, там, Потиху треба. цукерки, да. Это же, скажем, практика такая, да. Это, як толькі ты адмовішся, у іншы перыяд ты не заўважаеш, да. Да такого тобі адмовіцца, і адразу гэтая спакуса з усей бакон тебе наваливаецца. І вось вытрываць у гэтай дробнай рэчы на працягу 40 дзён. То ўжо выпрацоўвае у чалавека вось такую некую духовную сталасць, да? Ты пачынаеш праз дробныя рэчы разумець увогуле сваё жыццё, глядзець на яго крыху інакш. На іншага чалавека ты пачынаеш разумець іншага чалавека, прымаць яго такім, які ён ёсць, з ягонымі слабасцямі, тое, што нам у звычайным жыцці вельмі цяжка зрабіць. У нас засталося не шмат часу, я павінен зусім не засталося часу, я павінен усім прыгадаць пра тое, што ўсе навіны, якія датычацца працы віцебскай дыяцэзіі можна знайсці на сайце ў інтэрнэце Catholic News By, а таксама парафіі ў Глыбокім, Лёзна, Паставах, Лучаі, Лынтупах таксама маюць свае асабістыя сайты, можна зайсці, знайсці ўсю інфармацыю, сачыць за тым, як усё адбываецца. І таксама сайт віцебскай дыяцэзіі. Від катедра. Ксёндз біскуп, дзякуй, што прыйшлі. І у вас ёсць імгненне павіншаваць верніку з Вялікаднем. Христос воскрос, сапраўды воскрос. І жадаю, каб гэтая праўда, якую мы вызнаем, паводле якой імкнёмся жыць, яна сапраўды перамяняла нашае жыццё. Христос з'яўляецца пераможцай зла, непакою, пераможцай усяго таго, што псуе людское жыццё. Жадаю вам прыняць гэтую праўду шчырым сэрцам, каб і наше жыццё унутры нас, жыццё нашай душы і жыццё вакол нас стала спакайнейшым, стала больш радасным і жыццём, якое дапамагае нам адчуць сябе годнымі людзьмі, адчуць сябе людзьмі, якія маюць будучыню, людзьмі, якія жывуць у згодзе з сабой, іншым чалавекам, са сваім сумленнем, у згодзе з Богам, са святам усяго самага найлепшага. Дзякуй, дзякуй вялікі. Здароўя вам, усяго самага добрага. Са святам, Христос воскрос. Сапраўды воскрос. Ну а заўтра Олег Буткевіч узначаліць пасхальную вігілію. Наш тэлеканал будзе весці прамую трансляцыю з касцёла Найсвяцейшага сэрца Езуса Хрыста ў Новаполацку. У суботу а палову на 9 вечара мы віншуем усіх вернікаў і ўбачымся ў панядзелак, а зараз хор Гасан на віцебскай парафіі Святой Барбары. Пакуль. Писание кажа